Яну Кастранкову, якая знікла яшчэ 30 снежня, лукашэнкавыя службы шукалі 2 тыдні, але знайшлі толькі нежывой. Гэта не першая падобная гісторыя за апошні час у Беларусі. Таму ўзнікае цалкам лагічнае пытанне. А ці здольныя сілавыя структуры рэжыму Лукашэнкі увогуле выконваць свае профільныя функцыі? Зараз будзем высвятляць. Вы глядзіце «Двубой», мяне зваць Дзмітр Міцкевіч, і сёння на гэтую тэму разам са мной будуць дыскутаваць нашы госці. Сергей Кідышка, былы прадстаўнік паспалітага рушэння. Прывітанне. А таксама прадстаўнік Байпол Станіслав Лупаносаў. Прывітанне. Давайте пачнем, так бы мовіць, ад абазначэння пазіцыяў. Дык ці сапраўды ў Беларусі зараз грамадзяне могуць сказаць, што «моя милиция меня бережет». Гаспадар Сергей, давайте з вас пачнем. Ну, у мяне мусіць быць такая пазіцыя, як нібыта я буду спрачацца сваім апанентам, які будзе сцверджваць, што міліцыя працуе добра, а я мушу адказаць, што не. Ну, слухайце, ну вось вы прывялі прыклад таго, што не могуць знайсці, не знайшлі. І шмат такіх выпадкаў, калі не могуць адразу знайсці зніклых людзей. І па гэта можна сказаць, што не працуюць. Але ж я ведаю, што не так. Папросту ёсць алгарытмы службаў, якія не могуць адразу, як бы хто не хваляваўся, шукаць гэтых людзей. Ну, мой апанент, напэўна, лепей ведае, як працуе міліцыя, так? І я папросту хацеў больш шырэй, можа, паглядзець на гэта пытанне. Не казаць, што яны не працуюць, але ж што яны працуюць не на карысць народа, вось, можа быць, у гэтым выпадку. Пра гэта мы яшчэ пагаворым. Так, вось. І я сёння, напрыклад, я хацеў проста пачаць з таго, што я не выпадкова прыйшоў у вайсковай форме. Вось, калі мы размаўляем пра сілавікоў і пра гэта, трэба размаўляць з імі на адной мове. І я буду все ж такі старацца, можа, не так шмат і голасна казаць, а буду больш слухаць ад пачатку свайго апанента і тады ўжо пасля адказваць. Ну, я, напэўна, на пачатак вось стрымана так адкажу. Але тут пытанне, ці могуць грамадзяне такім чынам так сказаць, на вашае меркаванне, што міліцыя іх бережет? Ну, пасля 20-го года мы ж разумеем, што міліцыя, калі ў 20-м годзе яна выконвала зусім іншыя функцыі, ось, і пачала займацца не тым, чым яна мусіла займацца. Ось, мы маглі крытыкаваць міліцыю. Ну, а зараз папросту такая сітуацыя, што міліцыя не мае стрымліваючых якіх фактараў. Часть грамадства актыўная, якая магла неяк уплываць на міліцыю, яна з'ехала. Сістэма лукашэнкаўская была пабудавана на сілавой структуры, сілавой кампаненце. І зараз атрымалася, што гэта кампанента толькі усілілася. Вось, то есть, як бы, она працуе. У нас у Беларусі не было арганізаванай злачыннасці. Вось, яна была ўжо амаль што, ну, як бы знішчана. Гэты Губоп працаваў па футбольных фанатах, па анархістах, таму што не было. Был бандытызм, разумееце? І зараз все вельмі сегментавана. То бок ёсць палітычная паліцыя, умоўна, то есть Губоп і КДБ, а ёсць міліцыя, якая так і засталася, і яна выконвае сваю працу. Але ж я, можа, калі цягам перадачы буду адказваць на пытанне, я все ж таки буду крытыкаваць сілавыя структуры нашы і паспрабую паказаць, што яны займаюцца не тым, чым яны, як бы, мусілі займацца. Ну, калі вот вас, гаспадар Станіслав, запытаць на гэтае пытанне, ёсць даверы, так бы мовіць, пачуцце бяспекі ў людзей у дачыненні да гэтых структур? Начиная с 2020 года, именно вот после 9 августа, этот довер сразу изник в один момент, потому что милиция начала применять преступные приказы. Избивать граждан. Вообще это было нонсенс на самом-то деле. Никогда такой в истории Беларуси не было современной. Мы не будем, конечно, вспоминать 30-е годы прошлого века и проводить параллели, но они сами на себя напрашиваются, что милиция была с народом до 2020 года частично, а после 2020 года она без народа осталась. Она осталась с Лукашенко. Но что касается непосредственной своей работы по раскрытию преступлений, то милиция, в принципе, начиная, наверное, с середины 2000-х годов, когда уже побороли организованную преступность, начала работать очень эффективно.
Ну вось пра перамаглі арганізаваную злачыннасць мы таксама яшчэ пагаворым пра гэтую дэфініцыю, а зараз прапаную паглядзець сюжэт Віталя Бабіна, які шырэй прадставіць тэму сённяшняга двубою. Знікненне 21гадовай жыхаркі Менску Яны Кастранковай напрыканцы снежня летась паставіла пад сумнеў здольнасць айчынных праваахоўнікаў добра выконваць свае функцыі. Цела маладой дзяўчыны, дачкі дырэктара буйнога аграхолдынгу Агра Ляскавічы Юрыя Кастранкова знайшлі толькі праз 2 тыдні ў сляпянскай воднай сістэме. Чем быстрее начнут искать, тем больше вероятность, что человека найдут. Но тоже все зависит и от родственников. Они могут заявить не сразу, они могут ждать, смотря кто пропал. Да. Есть люди, которые злоупотребляют спиртным, и они могут неделю домой не появляться, то есть и о нем могут заявить там, через месяц, к примеру. Камеры відэаназірання паказалі, што ў дзень свайго знікнення Яна заходзіла ў гандлёвы цэнтр Дана Мол, а пасля была каля метро Уручча. Дзяўчына трапіла на камеры відэаназірання, якіх у сталіцы за апошнія гады паболела ў сотні разоў, аднак ейны маршрут праваахоўнікі так і не здолелі аператыўна адсачыць. Есть случаи, когда эта система не отрабатывает. И человек был в косынке, например, или в кепке, или в каких-то очках таких, что не было возможности распознать лицо. В маске, возможно, шарфом высоко закрыть, тем более сейчас зимнее время. Сейчас очень часто люди могут высоко шарф одеть там, и так далее. Широкі розгалас атрымала і гісторыя 14гадовага Максіма Зіньковіча, якога летась у лістападзе пасля знікнення ў Бярэзінскім раёне шукалі 6 дзён, аднак па выніку знайшлі мёртвым. Цела падлетка выявілі ўсяго за 2,5 кіламетры ад дому, дзе хлопчык гасціў свайго дзядулі. Для пошукаў задзейнічалі авіяцыю і вялікую колькасць валанцёраў, аднак толькі пры дапамозе верталёту ўдалося знайсці ровар і цела падлетка. Прадстаўнік аднаго з пошукавых атрадаў пазней заявіў, што месца, дзе знайшлі цела хлопчыка, раней не правяралі. У эфіру Белсату кіраўнік Байполу Александр Азараў апісваў схему, паводле якой праваахоўнікі пачынаюць падобныя пошукі. Они должны выбыть сразу на место происшествия, то есть на место жительства этого человека, провести осмотр квартиры, жилища, изъять компьютерную технику, опросить сразу родственников и соседей, что могло произойти, причину, почему он ушел, когда видели последний раз, пользуется ли он мобильным телефоном. Аднак не заўсёды пошукі зніклага чалавека пачынаюцца з боку сілавікоў адразу пасля знікнення, нягледзячы на вялікую колькасць камераў відэаназірання, што дазваляюць часам адсачыць маршрут літаральна ў секундах, перадусім таму, што перад праваахоўнікамі стаяць больш прыярытэтныя задачы. Протестующие всегда ищутся как будто как криминальники, то есть как преступники. Всегда все такие дела, которые связаны с теми, кто принимал участие в протестах, стоят на особом контроле. За них отдельно надо отчитываться. Зрэшты, не толькі айчынная міліцыя не дае рады са сваімі прафесійнымі абавязаннямі. Днямі Латвія паказала доказы ўдзелу беларускіх вайсковых і памежных структураў у перакідванні мігрантаў да сваёй мяжы, апублікаваўшы селфі беларускіх службоўцаў з тымі, хто спрабаваў нелегальна трапіць у еўразвяз. Гаспадар Сергей, дык ці прыклад Яны Кастранковай паказвае, што зараз службам Лукашэнкі ў першую чаргу цікава яўна не ахова жыцця грамадзянаў і іх дабрабыту? Магчыма. Таму што у папярэднім сюжэце казалі пра гэтай сістэмы відэаназірання, мы ж ведаем, што гэта для пошука палітычных апанентаў, для пошука пратэстуючых выкарыстоўваецца сістэма Кейпот. Яна не выкарыстоўваецца на звычайных грамадзянаў, так? Вось. Я попросту зноў жа чаргова вяртаюся раз да сваёй формы, да сваёй пазіцыі. Разумееце, я хочу разважаць пра гэта пра ўсё з пазіцыі дзяржаўніка, хоць я зараз у эміграцыі і в апазіцыі да сістэмы гэтай Лукашэнка. Гэта вся сістэма сілавікоў, яна ж вельмі шматгранная. Разумееце, там же ёсць вельмі шмат структураў, і кожная структура займаецца сваім сегментам. Пошукам зніклых людзей альбо там бытавымі злачынствамі і гэтак далей займаецца міліцыя, якая зараз, в прынцыпе, яна ў такім ущемленном стане, таму што яна мусіць працаваць на палітычныя паліцэйскія структуры Лукашэнкі. Я кажу паліцэйскія, маю на ўвазе
паліцыянтаў, якія паліцаі былі ў часе вайны, гэта карацелі. І міліцыя, яна падпарадкоўваецца вось гэтым карацельным структурам. І атрымаецца, што мы можам сказаць, што міліцыя не працуе на карысць народа. Ну, в прынцыпе, як яна? Яна заўсёды была з народам, як да 20-го года. Я весь час вырашаў з гэтым пытаннем з сваёй міліцыі на сваім раёне. Па алкашах, па нейкіх момантах. Яны не хацелі папросту працаваць. Ну, грамадзяне мусілі самі рабіць, так? Атрымаецца, што міліцыя нібыта працавала, ну, калі грамадзянін актыўна, ён дацісне гэту міліцыю, яна будзе рабіць. Вось. Ну, не знайшлі. Мы зараз, ведаеце, гэта крыху спекуляцыя на чужым горы, на зніклай гэтай дзяўчыне, на гэтым хлопцы. Атрымліваецца, што вынік доўгі, але ж вынік быў, ну што, міліцыя не працавала, ну працавала. Ну, канешне, прыярытэты палітычныя. Давайте ўзгадаем гэты ўзрыў метро. Памятаеце, як хутка знайшлі гэтых выканаўцаў, як хутка іх пакаралі. А хто ў гэта верыць? Ніхто ў гэта не верыць. Так што, сказаць, што міліцыя тады добра спрацавала? Милиция тогда хорошо спрацавала. Я непосредственно тогда принимал участие, был в группе в ГУВД, и мы работали по взрыву, как и вся столичная милиция и МВД в целом. И хочу сказать, что это сотрудник Департамента обеспечения оперативно-розыскной деятельности. Его обнаружил возле станции метро Фрунзенской, где он снимал квартиру, и передал сигнал в ГУБОП. ГУБОП «Алмаз» и задержание. Ну, то бок вы самі прызнаеце, працавалі ўсе. Так. Усе по этой справе. А Все, значит, вся вот система. эта справа... И сотрудник ДОРТ после этого получил сразу квартиру. Так значит, а справа зніклай дзяўчыны альбо зніклого хлопца, значит, не ў прыоритете. Працуюць волонтеры з пошуковых отрядов, ангелы и остальные, так? А где милиция? Они не всегда привлекались тоже, потому что без волонтеров охватить большой широкий пласт там, леса, либо участка местности невозможно. Всегда граждан привлекает. И это как бы по инструкциям это положено. Да я разумею, я просто хотел сказать про то, что мы зараз у нас пытанне поставлено крыху однобоко. Вы кажете, что яны працуюць, а я можу сказать, что не працуюць. Але ж я еще раз скажу, нейкі участковы выконвае толькі сваю дзелянку працы. Ён не можа ўплываць на нейкія працэсы, якія ідуць краіне. І што вайскоўцы, што міліцыянты, яны заўсёды выконваюць загад. Які загады трымалі, такія яны выканалі. Калі ім не даюць загада, яны не могуць нават па ўласнай ініцыятыве спрабаваць штосьці яшчэ зрабіць, разумееце? Таму сказаць, што міліцыя не працуе, ну калі няма выніку, значит не працуе. А калі яна выконуе толькі загад, ну значит трэба атрымаць загад правільна. А хто аддае загады? Ну, вышэйшае кіраўніцтва. Што загадае вышэйшае кіраўніцтва? Гэта пытанне. Таму, можа, я крыху заблытаў размову, але ж кажу, што ўсё не так вось адназначна, не толькі за і супраць. Ну і вот, раз мы заговорили про не все так однозначно, узгадали вы об тым, што перамаглі арганізаваную злачыннасць, спадар Станіслав. Але у меня вот пытанне такое, так перамаглі ці все-таки взяли под контроль? Таму што гэта ж крыху розныя рэчы, і мы ведаем, што і в расследаваннях шмат інфармацыі з'яўлялася аб тым, што ну, крышуюць сілавыя структуры пэўныя рэчы, ну, зноў жа, в эканамічным сектары, напрыклад. Зразумела то, што гэта не датычыцца шараговых супрацоўнікаў, але ж агулам. Да нет, система в Беларуси именно милицейская работает, и правоохранительная работает очень четко. И коррупция на любой стадии, она как бы наказуема, и каждый правоохранительный орган борется за эти палки. ГУБОП тот же, ГУБЭП, ДФР, КГБ работают по экономическим преступлениям. И каждый заинтересован задержать коррупционера, и, чтобы получить премию, чтобы продвинуться по службе. В том числе это интересно, это азарт. Поэтому я считаю, что тут надо смотреть на практику. Добро, есть момент один в коррупциях, связанный с тем, что так называемый кадровый реестр, куда входят лица, назначаемые Лукашенко. И вот этих людей, которые входят, их нельзя уже прослушать просто так. Именно если человек, не просто так имею в виду, а если человек нарушил преступление, совершил преступление, нарушил закон, то нужно идти к Лукашенке за дозволом. Просто так ты его не привлечешь к уголовной ответственности. И это создает уже риск, действительно. Ну і тут якраз цікавае пытанне, да? Вот вернемся да пытання таксама палітычнага складніку, які вы, спадар Сергей, узгадвалі, але вось яшчэ адна рэч. Ну, у грамадстве ёсць такое выказванне, што калі бандытаў няма на вуліцах, яны, значыць, у кабінетах.
А на ваше меркаванне, наколькі зараз гэтая з'ява ў Беларусі пашыраная і можа пашырыцца з улікам цяперашняй сітуацыі, калі па сутнасці, як вы сказалі, на сілавыя структуры галоўная надзея рэжыму Лукашэнкі, і яны ў пэўных сферах могуць адчуваць беспакаранасць. Так яно і ёсць. Вось вы згадалі пра кадравы рэестр прэзідэнта і што ён толькі можа Лукашенко влиять на гэту сітуацыю. Так все мы памятаем, падаецца, сітуацыя 2001 года, калі былы генеральны прокурор і председатель КДБ хадзілі да Лукашэнкі, калі арыштавалі Павлюченка, калі былі собраны дадзеныя па эскадронах смерці, якія забівалі Захаренка, Гончара, усіх. І все гэтыя людзі былі арыштаваны, давалі паказанні. І што зрабіў Лукашенко? Лукашенко зняў Бажэлка, знал Мацкевіча, падаецца, то бок зняў генпрокурора, председатель КДБ. Павлюченко, які был галоўны выканаўца гэтых забойстваў, даў орден і сказаў, што всю гарантыю, всю адказнасць я беру на себе. То бок мы мелі гэта ўжо прыклад на многіх гісторыі, калі беспакараныя гэтыя вышэйшыя чыны. Вось, але ж прыйдзе час, яны будуць адказваць. Вся сістэма міліцэйская, хутчэй за ўсё, застанецца, вайсковая сістэма застанецца. Хто здзяйсняў злачынства, ты і будуць адказваць. Хто не адкажа свой час, ведаеце, ёсць вышэйшая справядлівасць, хтосьці выпадзе з акна, у кагосьці не спрацуюць тармазы. Гэта будзе, мы бачым гэта па ўсім свеце, так адбываецца. Вось, шмат якія механізмы мы проста не разумеем і не нам пра гэта казаць. Але ж, так, яны зараз беспакараны, але ж прыйдзе час, яны все панесуць адказнасць. Раз згадалі про механізмы, гаспадар Станіслаў, тут уже не магу вам не задаць гэтае пытанне. Мы все памятаем выдатна выпадак 2019 годзе, калі в Магілёве па сутнасці скралі міліцыянера расійскія бандыты, забілі, у выніку канцоў так і не знайшлі. Зноў жа, калі мы бачым, глядзім на маштаб пэўных выпадкаў, то ці не складваецца ў вас уражанне, што і з аператыўнай працай там таксама не ўсё добра. І што ў выпадку, калі сапраўдная расійская арганізаваная злачыннасць, напрыклад, захоча взяць пад кантроль пэўныя фінансавыя плыні ў Беларусі, ім не будзе каму супрацьстаяць. Могу сказать, заверить на этот счет, что у российской преступной организации ничего не получится. И даже близко. А вот тот случай, что вы узгадывали в 2019 году, там сотрудник ГАИ покончил жизнь самоубийством. И потом это была раскручена ситуация о том, что он его выкрали. И был розыск машины, искали «Волгу», если я не ошибаюсь. Я тоже принимал участие в анализе данных и смотрел видеозаписи этого гаишника, который ходил и выбирал по магазину запаливающие средства, выбирал для того, чтобы уже совершить это преступление. Не преступление, а самоубийство. Тут вельмі цікавая рэч, бо просто складваецца ўражанне, што гэтую сістэму рэжыма Лукашэнкі просто ніхто добра не правяраў толкам. Зноў жа, з сапраўднай падпольнай дзейнасцю і гэтак далей. Якая мае месца ў іншых краінах. Ці не здаецца вам, гаспадар Сергей, што калі гэтая сістэма сутыкнецца з сапраўдным праціўнікам, а не з мірнымі пратэстоўцамі, у яе могуць узнікнуць сур'ёзныя праблемы? Такое, может быть, могло быць раней, але ж не зараз. Бо за гэтыя 5 гадоў, мы все адштурхоўваемся 2020 года, за гэтыя 5 гадоў лукашэнкаўскія сілавікі вельмі ўзмацніліся. Інструктара Вагнера падрыхтавалі шмат моцных байцоў у падроздзелах. Сістэма МВД пашырылася, болей за 10 атрядаў было створана Карпенковым. Вось гэты атряды выкарыстоўваюць навейшыя методыкі вядзення боя, бо Вагнера гэта былі дзейныя інструктара. Вось, пашырылася. Беларусь вельмі мае добрыя перспектывы ў вытворчасці дронаў, бо мы маем такія вытворчасці, як інтэграл, напрыклад. Зараз вельмі шмат трэніруецца дроншчыкаў у Беларусі. То бок, вельмі ўзмацніліся гэтыя падроздзелы. Напрыклад, той самы АМАП, які заўсёды мы ведаем, у іх была задача толькі там, не ведаю, кагосьці зламаць, ударыць там, і болей они нічога не маглі зрабіць. АМАП зараз па ўзроўню падрыхтоўкі ён можа параўняцца з ССО, са спецвойскамі беларускімі, разумееце? То бок за гэтыя 5 гадоў Лукашенко вельмі ўзмацніў свае
узброеныя сілы. І ёсць людзі, якія асочваюць гэта, якія попросту няма дзе гэту інфармацыю выкарыстаць. Яна нікому не патрэбна, гэта інфармацыя о сапраўдным стане беларускіх сілавікоў. Вось. А як, можа, крыху, як закрануў, мы все вяртаемся до 2020 года, так вось про 2020 год. Ведаеце, нікому нашы сілавікі беларускія не былі патрэбныя, акрамя Лукашэнкі. Лукашенко ездзіў па гэтых частках, Лукашенко выступаў перед афіцэрамі, пасля даваў ім кватэры, аддаваў узнагароды. Нікому з апазіцыйных сілаў не былі патрэбныя сілавікі, толькі Бабарыка меў нейкі план, але ж гэты план быў на карысць Расіі. Таму казаць штосьці кепскае, казаць, што яны слабыя, я сам так раней лічыў у 2020 годзе, што яны слабыя, але ж зараз не, зараз яны вельмі сур'ёзна падрыхтаваныя. І справа ў тым, што яны выконваюць загад. Загады аддаваў толькі Лукашэнкі. Толькі Лукашенко кантралюе сітуацыю, мае грошы імі кіраваць. Вот, так вот, вы сказали про падрыхтаваныя. Падрыхтаваныя для чаго? Для того, каб біць жанчын і дзяцей, альбо для того, каб супрадзейнічаць сапраўднаму праціўніку. Таму што у мяне, ну, наколькі я знаёмы з сітуацыяй, нават проста калі глядзіш іхныя там паблікі, тое, што яны публікуюць ту інфармацыю, якую яны вывальваюць, у мяне ўзнікаюць сур'ёзныя пытанні да іх кампетэнтнасці. Ну, проста па шмат якіх кірунках. І выглядае, што яны якраз такі збіраюцца змагацца з ворагам у выглядзе свайго народу. А вот з ворагам у выглядзе, напрыклад, замежных злачынных структураў, ну тут у мяне сур'ёзнае пытанне. Так а замежныя злачынныя структуры, калі мы маем на ўвазе расійскі бандытызм, яны не будуць змагацца з самапаўцамі, яны будуць змагацца, не ведаю, там, з карумпаванымі чыноўнікамі ці з тымі, хто ўплывае на нейкі падзел маёмасці, вось, на прыватызацыю. Денежные потоки, да. Бандыты працуюць іншымі метадамі, вось. А я, еще раз повторюся, буду казаць з пазіцыі дзяржаўніка, не дай Бог нам пабачыць і спраўдзіць іх насамрэч падрыхтаванасць. Я маю на ўвазе, я б не хацеў, каб пачаліся баявыя дзеянні з Беларусю, напрыклад, і на НАТО, бо Пуцін выкарыстае Беларусь як плацдарм папросту. Мы зараз бачым, для гібридных атакаў выкарыстоўваецца наша краіна. Тое, што мы там кажам пра кантрабанду, пра тое, што сілавікі там дазваляюць гэта ж займаюцца пэўныя структуры гэтым. Это не займаецца войска, шараговае войска, ці не шараговыя міліцыянты гэтым займаюцца. Конечно, это продуманная система, это несколько годов уже, это все за это время устаканилось. Вот, и... Так, вось. А Лукашенко вельмі хітры, і он, ведаеце, як, галоўна ж падрыхтаваць байцоў, галоўна, каб гэты байцы былі, а якую задачу яны будуць выконваць, будзе ўжо бачна па бягучай сітуацыі. Вось. Давайте яшчэ вернемся да аднаго аспекту у пытанні тэхналогіяў. Вось паслухаем, у нас ёсць выказванне спадара Купрэйчыка, прадстаўніка Белпол, наконт менавіта тэхналагічнага аспекту ў нашай сённяшняй тэмы. Весь город Минск усыпан камерами наблюдения. Это система так называемая РСМОП и второе название. Я нават не ведаю, как это у городе можно убиться. Это в том числе также одна из первых систем, которые используются при поиске. Если это крупный город, то это, можно сказать, после маяка, всегда сразу, вот, после АБД маяк, всегда смотрят сразу же, запускают в работу КИПОД, ну, то есть РСМОП она называется в органах РСМОП. То есть закидывается лицо и смотрят, где лицо могло попасть на камеру, где оно могло засветиться и так далее. Иногда бывает так, что строят целый маршрут, например, от выхода из дома до последнего места, где кто-то был, находился и так далее. И время расписано вплоть до секунд. То есть система работает так. Гаспадар Станіслаў, дык вот ёсць тэхнічныя магчымасці штосьці рабіць, але мы вяртаемся да таго ж самага пытання, ці ёсць жаданне, бо пакуль складваецца ўражанне, што палітычныя справы і фабрыкацыя розных унутраных ворагаў, прытым мы бачым гэта з боку ўсіх структур, з'яўляюцца, ну, напэўна, найпрасцейшым шляхам па кар'ернай лесвіцы. Ну, потому что в системе с 2020 года приоритет стал не раскрытие убийств, не раскрытие тяжких преступлений, как раньше это было, а именно политические преступления. Политические. Все, что проходит политически, это тебе дают премии, это тебе дают квартиры. И сотрудники ГУБОП, я вот помню, 2020 год вспоминаю, в очередь начали выстраиваться, чтобы получить эти квартиры. Поэтому ходили вместе с Карпенковым по улице, и, ну, вывезли вместе с ССО сотрудниками, и били граждан. В том числе вот знаменитая история кафе «Аппетит» на 6 сентября, в день рождения Карпенкова.
чтобы он так зарисовался красиво. И вот после этого, конечно, многие сотрудники поняли, что это легкий для них карьерный взлет, и сделали себе карьеру. Многие так. Люди в основном, как правило, это без образования, деревенщина, так скажем. Вот так. Так от, менавіта ці такі якраз такі расклад не ўплывае на якасць аператыўнай працы, тому што навошта займацца нейкімі злачынствамі, нейкімі зніклымі людзьмі, калі вон прыдумаем яшчэ нейкую чарговую справу, як, напрыклад, з тымі ж самымі радыёаматарамі. Ну, это, в принципе, несложно, потому что у каждого оперативного сотрудника есть в прямом доступе на рабочем столе доступ к базе данных «Маяк» и к КИПОДу, к системе распознавания лиц. Поэтому это базовые для сотрудника предметы и инструменты. И при любом преступлении они сразу, и либо в материале проверки, идут туда. Потому что это сразу ты можешь понять и раскрыть преступление. А протестующие в 2020 году выходили по проспекту, а там здесь самые лучшие камеры, самые лучшие цифровые камеры всегда были поставлены. Это маршрут движения Лукашенко. Они были цифровые, не аналоговые, как в других частях в то время. Поэтому там распознать лицо как бы, не скажу, чтобы легко, но немного усилий надо применить для этого. Я просто да вось гэтага пытання папярэдняго. Я думаю, што ў Беларусі прыярытэт і ці вартасць бяспекі грамадзян ніколі не стаяла на першым месцы. Таму казаць, што да 2020 года раней лепей неяк раскрывались злачынства, а зараз сталі горш, не выпадае, таму што для міліцыі, для лукашэнкаўскай ніколі бяспека грамадзян не была в прыярытэце. Заўсёды у нас палітычны складнік быў першы. Это самое главное. Вот, допустим, вспомним историю убийства Романа Бондаренко. Что? Лукашенко взял его и под ковер замнул. Все, нету этого убийства, нету. И люди, которые совершили преступление, они пошли по карьерной лестнице. Лукашенко их защитил. А то, что вы сказали, преступление скрыли. Что шараговы сотрудник не зацікаўлены в пошуке злачынца, а магчыма прыярытэце палітычныя злачынства, то гэта крыху не так працуе, наколькі я разумею. Пошукам людзей займаюцца разыскной отдел уголовного розыска. Палітычным розыскам і гэта фабрыкаваннем, гэта у нас займаецца ГУБОП і КДБ. І это тоже милиция занимается. Калі даюць загад, альбо калі ГУБОП прыязджае на затрыманне, яны ж падставляюць звычайных міліцыянтаў. Яны наберут участкового, і участковы мусіць паставіць свой подпіс пад протоколом затрымання, а дадзена ГУБАЗа там не, бо яны ведаюць, што калісьці гэта будуць расследаванне, і там будзе прозвішча. После 2020 года сотрудники ГУБОП получили удостоверение прикрытия тоже на другие подразделения, потому что служба в ГУБОПе стала позорной именно со стороны граждан. И ты не мог, как сотрудник милиции, подойти, сделать поквартирный обход, тебя посылали, либо не говорили информацию. Это сразу было в системе понятно, и на это обратили внимание в системе. А мы, ведаць, такими категориями зараз разважаем позорно, там соромно, не соромно. Но было такое. Пасля Лукашенко выступил, и что мы бачили? Калі нават гэтым міліцыянтам атрывалі пагон, все, люди ішлі за гвалт, дачыненне да сотрудника милиции, ушли ў турму. То бок Лукашенко пасля впрёкся, так бы мовіць, за гэта всех сілавікоў, і яны, яны бачаць, што ёсць бацька, які за нас, які нам, які заробак, які загады. А што з боку апазіцыі? Нічога не было прапанавана. Таму, канешне, шараговы міліцыянт, які мае проста кантракт, крэдыты, ён будзе зацікаўлены, каб проста адсядзець, зарабіць і гэтак далей. Вось гэта таксама вельмі добрая гісторыя, якую таксама я хацеў бы закрануць. Вот, спадар Станіслав, тут мне ўзгадваецца ва ўкраіне такая песенька была, такі вершык. «Робити я не хочу, а ворувати боюся. Поїду я до Києва, в міліцію наймуся». Мне здаецца, перакладаць не трэба. Дык вось тое, пра што вы таксама ўзгадвалі. Наколькі такая кадровая палітыка зараз змяніла ўвогуле аблічча гэтых лукашэнкавых сілавых структур? Наколькі гэта сказваецца на працы? І ўвогуле, што ад гэтых людзей тады чакаць?
Ну да, после 2020 года, я вот постоянно в своих тезисах его вспоминаю, и сотрудники милиции, именно те, которые поняли, что система начинает совершать преступления, они же покинули многие, и многие не продлили контракты, многих уволили по прохождению полиграфа. Ведь на момент лета была информация, что в центральном аппарате МВД 470 сотрудников дали подписи только за одного Виктора Бабарика. Это хана для системы, грубо говоря, это против Лукашенко, а это высший состав проголосовал, отдал подписи. О чем это говорит? И вот сейчас кадровая работа строится, именно берут лояльных, понятное дело. А лояльный это не есть равно профессионал. Это совершенно не то. Как правило, люди, которые думают, хорошо работают, они разбираются в политике. Они это понимают. И от таких избавились. Вот, тут мы якраз про якасць кадраў і кажам. Ну, зноў жа, той самы негатыўны адбор, про які шмат хто спадар Сергей казаў. Дык вось, вяртаючыся да пытання аператыўнай працы, па-вашаму, гэтая сістэма, ну, калі вот такіх панабіралі, здольная будзе на штосьці, на нейкія дзеянні зноў жа, па абароне менавіта дзяржавы, вось калі я вас як дзяржаўніка буду пытацца, а не толькі саміх сябе і сваіх асабістых прэферэнцый. Здольны хто? Міліцыя ці войска? Ну, мы зараз кажам пра унутраныя структуры, пра МУС, ну, але пра войска мы таксама асобна пагаворым. Ну, так в складзе МУС якраз знаходзяцца гэтыя атряды карпенкоўскія, якія новаствораныя, ўнутраннія войскі, гэта войскі. Вось, фактычна, яны проста у нас выкарыстоўваюць супраць народа. Что яны будут здольные робить? Хочу сразу перебить и сделать ремарку. Всегда в системе МВД внутреннее войско, именно их количество, критиковалось самими сотрудниками, потому что для обеспечения безопасности столько не нужно. И всегда это считали. Всегда эти показатели. Все ж ведали, для чего была такая колькасць. Все ж ведали для того, чтобы супраць народа яна была. Ну, зноў жа, які загад ім дадуць, то яны і будуць выконваць. Альбо, зноў жа, адваротна, загада не будзе, не будуць нічога выконваць. Вось. І я, можа, вернуся, можа, неяк спрэчна гучала маё такое выказванне, што, не дай Бог, нам пабачыць сутыкненне. Я казаў, што я не за вайну, в тым сэнсе, я за змены, але ж я б не хацеў пабачыць. Як же цікава, карпенкоўцы падрыхтаваныя, давайте паспрабуем. Ну, гэта ж пачнецца баявыя дзеянні, і пасля ніхто не зразумее, хто меў рацыю, хто не меў рацыю. Разумееце? Нам, беларусам, зараз трэба перачакаць, захаваць сябе. Я, можа, крыху задалёку пабег з гэтымі Бог пакарае і гэтак далей, но я просто ведаю гісторыю, я гісторык па адной адукацыі. Я ведаю, што так будзе. Мы не пазбегнем, яны не пазбегнуць адказнасці, разумееце? Вось. І таму я выбачаюся, калі крыху я за змены, і што яны будуць выконваць, ну, пабачым, ці здольніцся там камандыры, якія будуць дастаткова разумныя, каб не выконваць злачынныя загады. А ўжо, што тычыцца законнай базы, Лукашенко змяніў законы так, што такое зараз жа адсутнічае паняцце, што супрацоўнік міліцыі мае права адмовіцца ад выканання злачыннага загада. Змянілі же артыкул. То бок ён мусіць яго выканаць. А это всегда было. Это в уставах так написано. Ну, змянілі. Любой приказ не обсуждается. Сначала исполни, а потом доложи. Было такое паняцце злачыннага загаду. Было, што меў супрацоўнік, меў права прыняць сам рашэнне, што ён не будзе выконваць загад. Я памятаю, што гэта адмянілі. Это текст присяги вообще. Можа, спрэчка пайшла ў іншы бок просто. Тут в чым проста яшчэ важная рэч. Вот калі мы кажам пра менавіта гэты загад, калі мы ўжо ўзгадалі пра якасць кадру, пра тое, як яны фармуюцца, ну, слухайце, гэта ж звычайныя пратэрыянцы. І калі мы гаворым ужо в такіх вот дэфініцыях, калі мы глядзім на сітуацыю крыху больш глобальна, то ці не здаецца вам, спадар Станіслаў, што ў выпадку чаго, ну, зноў жа, гэтая сістэма зможа проста стаць на бок таго, хто пакажа ёй большую плюшку. Ну, таму што, зноў жа, яны з-за гэтых плюшак там і знаходзяцца. Кватэра, кар'ерныя магчымасці і гэтак далей. І калі, умоўна кажучы, в адсутнасці палітычнай волі з боку Лукашэнкі, ну, альбо там ягонага кагосьці набліжанага, гэтыя людзі стануць на бок нейкага знешняга актара. Наколькі верагодны такі сцэнар? Ну, это пока в это время тяжело, вероятный такой сценарий. Я думаю, самый большой дестабилизирующий признак, который будет, это смерть Лукашенко. Это самый большой будет
Так. Стресс для системы, потому что система расслабится так, как никогда до этого. И при Страх гэтым пропадет. І ці пры гэтым гэтыя сілавыя структуры просто не здадуць всю ягоную сям'ю і всіх сваіх начальнікаў. Вполне возможно, потому что их немного, и тем более они уже замазаны очень сильно. Их легко всех задержать, я скажу так. То бок існуе верагоднасць, што просто будуць ратаваць сваё ж становішча коштам свайго начальства. Ну, так, наверное. Ну, будуць нейкія не цалкам сістэма гэта падзе, папросту будуць абіраць казлоў адпушчэння, кажуць. То бок тых, хто можа менш на што ўплывае, зноў жа, мы ж гэта бачылі, калі было развенчанне культа Сталіна, гэты камуністычныя рэжымы, калі падалі. Мы зараз знаходзімся ў Польшы. У Польшы, напрыклад, вельмі мала было пакарана сілавікоў камуністычнага рэжыма, якія здзяйснялі злачынствы. Очень мало, да. Ну, вельмі мала, тому што яны прыйшлі Практически никто. до консенсуса. Именно руководители там министерств даже никто не сел. Так, вось, але ж яны выбралі такі спакой, ну, каб нейкая раўнавага ў грамадстве была. Мне б, як таму, хто пастрадаў ад рэжыму, мне асабіста б хацелось, канешне, каб яны все панеслі адказнасць. Я, напрыклад, сам знайшоў тых, хто збіваў мяне, калі быў затрыманы. Я маю на гэтых людзей паперы. Але ж, В 2020 году? Так, але ж калі казаць пра дзяржаўныя інтарэсы, ну, мы будзем глядзець, каб папросту Беларусь, як вы, на што вы ўвесь час намекаеце, што Расія можа папросту забраць себе Беларусь, змяніць кіраўніцтва, но мне бы не хацелось, каб гэта было. Таму я все ж таки думаю, што недарэмна Лукашенко рыхтуе гэтых сваіх баевікоў, і хутчэй за ўсё ён будзе бараніць сябе, і ад Расіі таксама. От пра баевікоў, да, калі ўжо загаварылі. Слухайце, ну, калі мы бачым такую сітуацыю, ну, вот, напрыклад, тая ж самая армія, да? У іх кожны раз ссоўваецца гэтая мяжа адказнасці. Ну, таму што зараз пра якое выкананне функцый, пра выкананне функцый міліцыі мы ўжо пагаварылі. Да? Вот, у іх ёсць свая палітычная дзялянка, яны ёй займаюцца. Тое ж самае датычыць і арміі. Якія функцыі арміі, калі па сутнасці армія чужой краіны знаходзіцца на тэрыторыі Беларусі і робіць там все, што хоча. І па твары начальніка генштаба Лукашэнкі спадара Муравейкі вельмі часта бачна, што ён увогуле не в курсе, што штосьці там адбываецца. Як увогуле можна казаць пра нейкае выкананне імі сваіх абавязкаў, мне цікава. Ну, шараговы вайсковец, будь там афіцэр малодшого звена ці старэйшого, яны што, умоўна, яны знаходзяцца ў сваёй вайсковай часткі. Вось. Ім, вось гэта іх мір, вось якім яны жывуць. Ну, яны будуць глядзець тэлебачанне, якое пакажуць, беларускае тэлебачанне пакажуць, патлумачыць ім, што адбываецца. А калі яны нават разумеюць, што адбываецца, і он не зацікаўлены згубіць сваю пасаду, патрапіць, не ведаю, пад трыбунал там, вось. Ён будзе проста выконваць свой загад. На выпадак чрезвычайнай сітуацыі в любой часткі умоўна. Я кажу, конечно, як абыватель, бо я не быў афіцэрам. Я толькі з таго, што ведаю, што ёсць на выпадак вайны умоўная каперта, дзе ёсць дыслакацыя, куды мусіць высунуцца частка, калі штосьці здарыцца. І вось гэта ўсё, што цікавіць гэтага афіцэра. Ён не будзе разважаць маральнымі катэгорыямі, што а як гэта так, армія чужой краіны. Тым больш, што армія Расіі для большасці сучасных вайскоўцаў лукашэнкаўскіх не чужая краіна. Прапаганда працуе так, што все лічаць, што гэта ледзь не беларуская гэта вайна. І, разумееце, ну, гэтыя людзі жывуць іншымі катэгорыямі. Вашы былыя калегі з Белпола таксама, Владзімір Жыгар пра гэта казал, вы, кажа, зашмат накладваеце на гэтых міліцыянтаў і вайскоўцаў. Яны звычайныя людзі, якія хочуць атрымаць заробак, дасядзець да пенсіі і гэтак далей. Всё, іх катэгорыі маральныя, што яны в чымсьці здраднікі, іх недатычныя. Вот таму якраз пытанне аб іх дзеяннях і кампетэнцыі і ўзнікае. У нас застаецца літаральна па 30 секунд спадарства на падсумаванне. Спадар Станіслаў, давайте з вас пачнем. А что сказать, я так даже не знаю подсуммовать. После 2020 года облик сотрудников милиции конкретно в гражданском обществе упал. И доверием не пользуются. Как раньше граждане могли прийти что-то рассказать, что-то чем-то поделиться какой-то информацией. Сейчас силовики режима больше надеются на технические средства, на базы данных «Маяк» и на систему КИПОД, а также на анализ социальных сетей и т.д. и т.п. Вот в этом они направлении работают.
Спадар Сергей. Ну, я шмат рабіў акцэнты сёння на тое, што ідзе добрая падрыхтоўка лукашэнкаўскіх гэтых спецпадроздзелаў і гэтак далей, што яны падвышаюць свой узровень, тэхнічныя сродкі дапамагаюць. Але ж я лічу ўсё ж такі, што гэтыя сілавікі, што ў міліцыі, што ў войску, мусяць кіравацца нейкімі маральнымі катэгорыямі, пра якіх вы шмат казалі, якія я адмаўляў, таму што гэтыя людзі выконваюць загад. Але ж, канешне, на кухнях, сем'ях яны ведаюць, што падтрымліваюць злачынны рэжым. І таму я лічу, што сваю наўпростую функцыю, што тычыцца войска, як абароны дзяржавы ад іншых дзяржаваў, войска не выконвае, а міліцыя не выконвае абарону сваіх грамадзян, таму што папросту дазваляе службам, спецыяльным службам, такіх як ГУБОП, як розныя спецыяльныя падроздзелы, тварыць злачынства. Вось гэтым, канешне, яны не выконваюць свае абавязкі. Дзякую, вялікі паважанае спадарства, за гэтую дыскусію. Дзякую вам, паважаныя гледачы. Ведаеце, узгадваюцца толькі словы класіка. Захад, не захад і не ўсход, у каралеўстве наадварот. Добрага вам вечару. Змагайцеся.